паволі імкнешся, на плынь гляджу з моста, як быў, так і застаешся. Да цябе зноў вяртаюся, хвалі лёсу выкідваюць з віра да берага. Льецца нёман мілы, жыцця майго рака. Льецца нёман паміж гораў, чысты светлы, як з расы. Накапаў ён ям і нораў, гоніць воды праз лясы. Колькі раз рыбацкі човен на грудзях тваіх гуляў. Ой, ты нёман, быстрый нёман, колькі дум ты мне нагнаў. Шчыра вітаю, спадарства! І вось мы з вами зноўку апынуліся на Нёмане. Але гэтым разам будзем ужо сплынаць на чоўніку. Вырашыў я адкрыць, так бы мовіць, летні лодачны сезон, і менавіта на гэтай рэчцы, дзе адбываліся апошнія самыя цікавыя падзеі вясны. І вось цікава, як тутака будзе улетку. Таму шчыра запрашаю да прагляду. А план рыбалоўлі, сябры, у мяне такі. Спачатку буду сплынаць па рэчцы ўніз, дакуль змагу дайсці да сутоння. А потым на электраматорчыку паспрабую падняцца да таго месца, адкуль я свой сплаў пачынаў. А перадусім трэба праверыць, ці здолее, ці дасць рады мой новый аккумулятор разом з электраматорчиком подняться пасля рыбалоўлі супраць плыні. Ну, здаецца, все атрымліваецца. Все, можна пачынаць сплаў. Трэба сказаць, што я ўжо такое практыкаваў не раз, але в асноўным па малых рэчках. На Нёмане толькі один раз я падымаўся на электраматорчыку, але цяпер у мяне новы акумулятор, такі па новым тэхналогіям. Каму цікава, потым раскажу падрабязней. І з ім я буду упершыню плыць супраць цячэння нёманскага. Паглядзім, што атрымаецца. Але ўжо надарылася адна неспадзеўка. Калі я правяраў, як ідзе супраць плыні мой чоўнік, аказалася, што на мінусавой клеме дрэнны кантакт. Вось гэты кракадзільчык, ён слабы, пружына ўжо слабая, і ён пачаў грэцца, і нават вось-вось бы задыміўся. Таму прыйшлося яшчэ да пачатку рыбалоўлі, бачыце, пераробліваць. Ну, я пакуль вось проста адрэзаў гэты кракадзільчык, прыматаў кабель вось такім чынам. Я думаю, што на гэты раз гэтага будзе дастаткова. Ну, там паглядзім. Ну ўсё, думаю, можна пачынаць рыбалоўлю. Слухайце, некі акунёк мне трапіўся, мабыць. Слухайце, так досыць хутка. Я ще толькі уладкаваў камеру. Да, акунёк. І літаральна на другім закідзе у мяне ўжо нешта надарылася цікавае. Невялічкі акунёк. Ось, які дазволіў, як кажуць, уйсці тут ад нуля. Добра. Добра і цікава. Ще паспрабуем. Что вам рассказать? Гэты участок я выбрал адмыслова, тому что значная такая яго працягласць ідзе з паўднёвага усходу на паўночны захад. А сёння якраз вецер паўднёва-усходні, то бок ён не будзе мне ніяк замінаць, а будзе дзьмуць у спіну
і можна буде робити докладні закиди. Опа! О, есть, не штазнув. Ой, глядите, як добре. Окуні стоять. Стоять окуні ось на гэтым перакацікі. О, ну гэта уже крыху буйнейшы. Ну добра, пачалі мы, бачыце, з акунёў лёгкім самым спінінгам. Из тых, што я ўзяў, усяго іх у мяне 3 до 6 грамаў. А гэты спінінг і ось той воблер, на які я з берага добра лавіў мінулым разам. Злавіў усіх тут асноўных драпежнікаў. І вось я вырашыў, як разведчык, з яго пачаць. І бачыце, акуні трапляюцца адразу ж. Ну цікава, чаму не? Так, я, шчыра кажучы, яшчэ сумняваўся, бо як заўжды тут позна выехаў, пакуль увесь гэты лодачны рыштунак сабраў. Ще потым шукаў месца, дзе скінуць лодку, каб добра было тут. Так вось, блин, сумняваўся, ці здымаць мне сёння вандроўку, ці атрымаецца. Вось бачыце, акуні падказваюць, што павінна ўсё атрымацца. Якая там яшчэ рыба ў мяне будзе, не ведаю, але акуні, вы бачыце, выручаюць у чарговы раз. Выручаюць, натхняюць, падымаюць настрой, то і добра. Спадабалася мне ловіць на воблеры апошнім часам. Ось сёння таксама тут розных набраў. Я не ведаю, скрынь 5 тут усялякіх. І маленькіх, звычайна, галаўнёвых, як я іх называю, і сярэдніх, і шчупаковых. І вось зараз стаю пакуль на моцным цячэнні. Не ведаю, дарэчы, як я буду тут падымацца. Магчыма, і не буду, а выйду на бераг і схожу за машинай. Дык вось, стаю тут во на гэтым цячэнні і кідаю па чарзе гэтыя воблеркі. Гляжу, як яны спраўляюцца з гэтым струменем, на якой глыбіні ідуць звычайна, ці ўвогуле. Дарэчна імі лавіць. Ну, вы бачыце, то траву зачаплю, то яшчэ нешта. Не з усімі там добра атрымліваецца. Чисто так, для статыстыкі, каб разбавіць вандроўку рыбай, покажу вам чарговага акунька. Спраўны дзён-будь паласатыя. Шчыра кажучы, я разлічваю, канешне, на некага белага драпежніка. Бо вы самі бачылі, што дагэтуль яны мне трапляліся. Упершыню я сплынаю по гэтай дзялянцы нёманскай. Цікава мне паглядзець, якія тут глубіні, якія мясціны. А потым дайду ўжо до тых мясцін, дзе недавно бываў. Як са шляху не збіцца, ёсць толькі вера адна. Рака пачынае з крыніцы, падае ў мора яна. А вот, слухайте, я уже думал, что все стрекозы повылазили.
І ще у травні, навіть у середині травня. Оказується, ні. Ой, що цей процес протягується. Цікаво. А вов, я вже крили виправилися. А я все тут сяджу да назираю за нею. Ну цікаво, цікаво. Ніколи так близько цілком генний процес не назирав. Лється ньоман поміж горав, чистий, світлий, як з роси. Накопав він ям і норав, гонить води враз ляси. Кольки раз рибацький човен на грудях твоїх гуляв. Ой ти, ньоман, бистрий ньоман, кольки дум ти мне нагнав. А во, у гэтым месцы, дзе я зловіў язя добрага, я так намагаўся зрабіць правильную праводку. Ось под галінамі гэтай вярбіны і што-небудзь зловіць. Ну зловіў, конечно, бачыце, во, зловіў окунька. Молодец! Я думаю, все, язя уже там не зловишь. Докладно, бо той окунек всех распугал язю. Ну, не ведаю нават, в чым тут справа. Магчыма, у надвор'і все-таки пахавалася такая вся теплолюбивая рыба. Я брал щупаковые принады. Вон, бачите, мне там усяго накидал я нечто. Брал, кинул уже пару разов. Было, до речі, пару дзьобунов, але так само такие нерашучие, не реализовал их. И мне все ж таки покуль цікавей ловить легким спиннингом на воблерки. Хай не хоче дзьобсти білий драпежник, але раптом дзьобне. А щупака ще наловлюся осінню. Зараз во, покуль ньоман ще не зарос, не обмелел. Адпачыванцы яго не панавалі. Спрабую якую-нибудь цікавую рыбу зловіць. Слухайте, нехто пачаў іграць. Слухайте, мо увечары разварушыцца. Ужо неўзабаве і надвечорак. Будем глядеть. О, нечто атрымалася. Нечто атрымалася, мабуть, точно такий же окунек. О, крыху больше. О, окуньки. Слухайте, а может это окуньки гоняют тут дробязу? Окуньки буйнеют. Ну хоть так. Да, такий дивный сплав. Лето. Ньоман. Ну вот так початок лета. Ньоман. Ну хоть и пригожие, але все ж таки вот такие невеликие окуни дзьобуть. Зараз ще щупака тут проверю. Так, нечто взялося. Нарешті узялося нечто буйнейшее. Здається, это щупак. Ну да, это щупак. Два як-то заусьодника. Окунь і щупак. І ось вони меня супроводжають. Что с берега, что лодці на ньому мене супроводжають мене рибини. Опа. Ну, здається, амаль що заліковий. Фух.
Ну таки не кепска. Забылся, что у меня же линейка есть. Да, заліковка. Заліковка. Щупака. Але не зовсім то, что хотелось бы. Ну, и на тим добре. В дрейфе. Что-то мне сдается, что нарешті это добрый окунь. Добрый окунь? Да. О, то все некая дробяза. О! А то все некая дробяза. Нарешті і добрий окунь трапився. О, это уже грамм под 200 окунек. Слушайте, так вырывается. Уже пора его отпускать. Все. Ну, уже ніяк більш-менш цікавей. Бачите, над вечірком все-таки цікавей становится. Стишився ветер, и этот его участок с таким повольным течением, так тут во отрымовывается в сплаве ловить. Ну, зловил бакулика самого большого окуня у сплаве. Ну так и приемно ловить, что там легеньким спиннингом, легеньким, отчувальным. Ай, на нем они классно так невеличкими принатками покидать. Протягиваю тешиться окуньками. Сегодня у меня окуневый сплав, окуневый день. Уже на вот не усихи здымаю. Но сенсики меньших здымать. Ну что, пригожие ньоманские окуньки. Дякую. Потешили сегодня нормально так. Коли б не вы, было бы зовсім сумно. Я ще криху смещуся вниз. І все. Ось на этой місцині цікавій постою ще криху. Буду вже вертатися. Спробувати вертатися. Ну что там? Ой, что это у меня там такое? Что не летить? Зараз квітнее верба. И вот этот пух чапляется на плетеный шнур. Частиком бывает, что налипнет там, збереться некий комяк на плетеном шнуре и не дає закид добре зробити. Ну что, сябры, дійшов я до фінальної кропки своєї. Буду зараз спробувати вертатися назад. Добрая идея, слухайте. Ну все, сябры, дякую, что поглядели мой перший летний сплав. Поглядели геную вандровку. И до новых встреч! Так, взялась какая-то добрая рыбина, слухайте. Добрая рыбина. Треба мне, мабуть, опустить якорь, холерка. Ось я ж этот самый. Все. Бо я ж у сплаве был. В сплаве взялась эта рыбина у меня. Фух. Что там у нас? Головачці, кто? Так. Тут у меня подхватник есть великий. О! Великий подхватник на щупака брал. А взялась некая белая рыбина. О! Головач там, мабуть. Головач. Ну, так добрий головач ньоманський, слухайте. Добрий ньоманський головач взявся.
Все ж таки я гэта зрабіў я гэта. Узяў нёманскага добрага галавача, глядзіце, такі тоўстенькі. Бачыце, тоўсты галавач. О, хуй. Господарство, толькі што вы прагледзелі мой першы нёманскі сплаў летні. Але ж праз некалькі дзён я вырашыў усё ж таки вярнуцца у тую мясціну яшчэ раз. І вось здзейснілася. Акрамя акунькоў злавіў я яшчэ і галаўня, і добрага вось такога нёманскага галаўня. Так, на такім теченні нават не ведаю, а як тут яго рэанімаваць. Вот туды вот гэтаму кустику. Где туды сам? О, отстойвайся там. Все, пришел, куды ему треба. У затишок туди вон. Ну а зараз, сябры, як заўжды, вершаваныя радкі. Калі абіраў іх для гэтай вандроўкі, было ў мяне некалькі варыянтаў, але вырашыў расказаць вам Якуба Коласа. Урывак з яго знакаміцейшай паэмы «Новая зямля». Абраў твор менавіта Якуба Коласа таму, што, можна сказаць, адсюль пачынаецца коласаўскія мясціны. Непадалёк размешчана сядзіба Ласток, адна з 4 сядзіб, дзе жыў Якуб Колас са сваімі бацькамі. Дарэчы, у каментары да мінулай вандроўкі па Нёману нехта здзівіўся, а што у Коласа было ажно 4 сядзібы. Ну, не тое, што было, просто ягоны бацька быў лесніком, і пан кідаў іх па розных лесніковых сядзібах. Памятаеце ж, да? Каля пасады лесніковай цягнуўся гожаю падковай. Дык вось, якраз у гэтых нёманскіх мясцінах Якуб Колас ужо мог бываць. Зялёны луг, як скінуць вокам, абрусам пышным і шырокім, абапал нёмна рассцілаўся, за хатай зараз пачынаўся. Дышоў квяцістай раўніною, з мурожнай слаўнаю травою, і зяў на сонцы ў пералівах пяшчотных тонаў. Як на нівах жыта з бажынкі лёгка гнуцца, і людзям радасна смяюцца сваім прыемным мілым спевам. Под лёгкім ветрыку павевам так гнуцца, гойдаюцца травы, як пройме ветрыкі ласкавы, і пойдуць хвалі травяныя з прыемным спевам чарадою, зашэпчуць краскі між сабою, нібы дзяўчаткі маладыя. Эх, луг шырокі, як жывыты, праменнем сонейка заліты, увесь стаіш перад вачыма. Ты мілы смуцен, як радзіма, як наша ціхая старонка, дзе смугі сіняя пялёнка у летні час дымком звісае, і даль задумай спавівае.